Імя усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Апякунка наша, Суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто Цябе ўсяляе, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэта давер натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Сёмы дзень навэнны перад урачыстасцю Спаслання Духа Святога. Пане Езу Хрысце, Ты ў дзень Унебаўшэсця, Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць з Ерузалема, але чакаць абяцання Айца. Ты казаў ім: Я хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. Прыміце моц Духа Святога, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі аж да краю зямлі. Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй, Тваёй Маці, і іншымі Тваімі вучнямі 9 дзён адзінадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву да прыйсця Духа Святога. Таму просім Цябе, спашлі нам Свайго Духа. Спашлі нам Свайго Духа. Пане Езу, Ты і праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам былі Тваімі сведкамі перад усімі людзьмі. Спашлі нам Святога Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў да Айца, спашлі нам абяцанага Суцяшыцеля, каб мы атрымалі моц з неба. Спашлі нам Святога Духа. Пане Езу, учыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі як Божыя дзеці. Спашлі нам Свайго Духа. Пане Езу, спашлі на нас Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам Свайго Духа. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас Твой агонь, які наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб ён моцна разгарэўся, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай справу Тваёй міласэрнасці, Каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста Пана нашага. Няхай будзе чэсць і хвала, і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Няхай будзе Езусу чэсць і хвала. Няхай будзе чэсць і хвала, і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна хай будзе Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала, і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна хай будзе Езусу чэсць і хвала. Езусу чэсць і хвала. Сёння падчас гэтай Эўхарыстыі я буду маліцца аб жыцці вечным для памерлай Мальвіны у шосты год пасля смерці. Сёння таксама наша парафія вітае госця, які да нас завітаў, брата Анатоля, нашага суседа, якога ўсе ведаюць, вельмі добра ведаюць. Сёння ў Евангеліі зноў будзем продолжать слухаць малітву Хрыста за Касцёл, за сваіх вучняў. Пра малітву Хрыста, у якой Ён просіць Бога аб дары суцяшальніка, дары таго, хто прыйдзе і ўсё адновіць. На пачатку гэтай Эўхарыстыі перапросім Бога за нашы слабасці і занядбанні. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, няхай Дух Святы напоўніць нас сваімі дарамі і створыць у нас новае сэрца, каб мы сталі мілымі Табе і заўжды былі паслухмянымі Тваёй волі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеянняў Апосталаў. У тыя дні, слушна жадаючы дакладна ведаць, у чым юдэі абвінавачваюць Паўла, вызваліў яго і загадаў сабрацца першасвятарам і ўсёй вялікай радзе. Потым прывёў Паўла і паставіў перад імі. Павел, ведаючы, што адна частка складаецца з садукеяў, а другая з фарысеяў, усклікнуў у высокай радзе: «Браты, я фарысей і сын фарысея, мяне судзяць за надзею на ўваскрашэнне мёртвых». Калі ён сказаў гэта, распачалася спрэчка паміж фарысеямі і садукеямі, і падзяліўся сход. Бо садукеі кажуць, што няма ўваскрашэння, ні анёла, ні духа, а фарысеі прызнаюць адно і другое. Узняўся вялікі крык, і ўсталі некаторыя кніжнікі з боку фарысеяў і пратэставалі, кажучы: «Нічога благога мы не знаходзім у гэтым чалавеку, а раптам з ім размаўляў дух ці анёл». Калі спрэчка абвастрылася, тысячнік спалохаўся, што разарвуць Паўла, і загадаў жаўнерам спусціцца, забраць яго ад іх і завесці ў крэпасць. А ў наступную ноч Пан з'явіўся яму і сказаў: «Будзь адважны, бо, як ты сведчыў пра мяне ў Ерузалеме, так ты павінен сведчыць і ў Рыме». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Маліўся такімі словамі: «Ойча святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як Ты, Ойча, ува мне, і я ў Табе, і каб яны былі ў нас, каб паверыў свет, што Ты паслаў мяне. І славу, якую Ты даў мне, я даў ім, каб былі адно, як і мы адно. Я ў іх, а Ты ўва мне. Каб былі з'яднаны ў адно, каб свет пазнаў, што Ты паслаў мяне і палюбіў іх, як я палюбіў Цябе. Ойча, хачу, каб тыя, каго Ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую Ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойча справядлівы, свет Цябе не пазнаў, а я пазнаў Цябе. І гэтыя пазналі, што Ты паслаў мяне. Я абвясціў ім Тваё імя і абвяшчаць буду, каб любоў, якою Ты палюбіў мяне, у іх была, і я у іх». Гэта слова Пана. Уважаемые браты и сестры во Христе, еще перед тем, як Христос пошел на крыж, перед тем, як заснаваны быў касцёл, Езус Хрыстус, які вельмі добра ведае Бог, што будзе далей, просіць у Айца, каб былі адно. Ён вельмі добра разумее, што будзе далей, што прыйдзе час, калі хрысціяне будуць мець розныя погляды, калі хрысціяне падзеляцца. І вось пытанне паўстае, адкуль гэта ўсё бярэ пачатак, як у кожнай вельмі вялікай ракі ёсць дзесьці пачатак, некая невеликая рачушка, альбо невеликая крыніца таксама. Таксама ёсць пачатак і у таго, што няма адзінства паміж людзьмі. І гэта мы можам знайсці на першых старонках Святого Пісання. Там, дзе няма адзінства паміж Богам і чалавекам, там няма адзінства паміж чалавекам і чалавекам. І вось Езус Хрыстус кажа, каб былі адно, каб чалавек браў прыклад з тых слоў, якія кажа Езус Хрыстус, як мы адно, Бог у Тройцы, але адзін. Бог у Тройцы, але адно жаданне, каб чалавека, якога стварыў для шчасця, для вечнасці, прывесці да гэтай вечнасці, каб чалавек у вечнасці меў таксама шчасце. Нам вельмі часта гэтага адзінства не хапае. Мы вельмі часта бачым, што ёсць вельмі вялікія праблемы, канфлікты паміж рознымі краінамі, паміж краінамі багатымі і беднымі. Бедныя становяцца яшчэ бедней, таму што багатыя краіны іх выкарыстоўваюць, становяцца яшчэ таксама багацей. Паміж багатымі і багатымі краінамі, паміж беднымі і беднымі, бо бедныя з беднымі таксама вельмі часта вядуць барацьбу, багатыя паміж сабою вядуць барацьбу краін, хто будзе першы ў свеце, хто будзе лідарам у свеце. Кітай вельмі добра развіваецца, эканоміка вельмі добра развіваецца, Злучаныя Штаты ўжо перажываюць, што можа паявіцца. Іншы лідар у свеце. Заўсёды ёсць гэтыя канфлікты. Канфлікты паміж мужчынамі, жанчынамі, канфлікты таксама паміж пакаленнямі. І гэта можна вельмі доўга таксама пералічваць. Дзе пачатак? Пачатак у граху першародным. І вось што тады рабіць? Як з гэтым весці барацьбу? Таксама, як мы дзесьці на полі працуем, вядзём барацьбу з тымі раслінамі, якія не патрэбныя, якія не дадуць добрых плёнаў. Трэба іх знішчаць. Але хто мае сваё поле, хто з вёскі паходзіць, хто мае сваю дачу, таксама ведае, як трэба знішчаць расліну сорняк, што недастаткова сарваць сверху, тому што астаецца корань, і яна ізноў пачынае вырастаць. Таксама і з грахом. Не только там дзесь зверху трошкі гэты грэх знішчыць, а корань застанецца. І вось пакуль не дакапаешся да гэтага кораня, пакуль не знішчыш, ён зноў будзе таксама адрастаць. Заўсёды будзе такая пэўная некая прывязанасць да граху. Езус Хрыстус кажа, каб былі адно, гэта значыць, каб звярнулі увагу на тое, што нас разлучае, і каб звярнулі увагу на тое, што нас злучае. Што разлучае людзей? Разлучае людзей грэх. Хто злучае людзей? Людзей злучае таксама Бог, які пра кожнага кажа, што мы з'яўляемся Божым дзіцём. Дух нечысты вельмі часта хоча як бы скіраваць нашыя позіркі, думкі у іншым кірунку, на тое, што нас разлучае, каб вось былі амбіцыі, каб людзі ваявалі паміж сабой, каб была тая барацьба таксама, каб чалавек не задумываўся над тым, што можа яму прынесці радасць і асалоду, каб чалавек заўсёды шукаў дзесьці сабе ворага. Бог ясна кажа чалавеку: вораг у нас адзін. Гэта дух нечысты, гэта сатана. І вось з гэтым ворагам трэба бароцца. Вораг у Бога адзін, у нас адзін. Только розніца такая вельмі вялікая і істотная, што сатана Богу не можа зашкодзіць. Хоць вельмі часта таксама гэта стараецца зрабіць, ачарніць Божае імя. Як, напрыклад, было на пачатку ХХ стагоддзя, калі вельмі шмат розных такіх дрэнных, негатыўных было падзеяў, шмат было крыві праліта. Сатана на пачатку ХХ стагоддзя чалавеку вельмі часта даказваў: Бог вас не любіць, Бог пра вас забыўся, вы Богу не патрэбны. І хтосьці паддаўся гэтай спакусе. Я калі ў войску служыў, там абсалютная большасць лічылі сябе атэістамі, таксама задавалі пытанні мне: так вот, а чаму так Бог паступае, чаму ён дапусціў рэвалюцыю, Першую световую вайну, Другую световую вайну, лагера, там, іншыя пераследы, што столько людзей загінула, чаму Бог дапусціў? Потому что людзі да гэтага вельмі доўга ішлі, только людзі пра гэта не памяталі, вельмі хутка забыліся пра свае грахі, пра віны, пра свае занядбанні. Сёння таксама часам некаторыя людзі кажуць, чаму Бог тогда дапусціў каранавірус, і чаму ён так доўга трывае. Хай бы тыдзень-два, і ўсё. Бо чалавек адзін, калі думае пра гэта за корань, думае сапраўды чаму і што трэба змяніць у маім жыцці, а іншы чакае, каб хутчэй скончыўся і каб ізноў вярнуцца да таго жыцця, якое было да гэтага часу. Дух нечысты Богу зрабіць нічога не можа. Бог таксама можа. можа яму накрэсліць мяжу, якую не перайдзе, і гэты ланцуг, на якім знаходзіцца дух нячысты, таксама знаходзіцца ў моцных руках Божых, далей ён зайсці не можа, чым Бог яму гэта прызначыць. Это як з злой сабакай, але, напрыклад, што датычыць чалавека, чалавеку ён можа зрабіць вялікую шкоду. Калі можа зрабіць вялікую шкоду? Тады можа зрабіць вялікую шкоду, калі чалавек перастане спадзявацца на Бога, яго дапамогу, пачне лічыць на самого сябе. І тады гэта сапраўды пачатак пэўнага ўпадку, і сапраўды гэта пачатак таго, што можа быць вялікія шкоды. Вось людзі вельмі часта так пачынаюць рабіць, пачынаюць паміж сабой сварыцца, чы ў сям'і, чы ў краіне, чы з іншымі краінамі. І для этого Езус Хрыстус кажа, каб былі адно. А каб былі адно, глядзіце на Бога, глядзіце на Айца, глядзіце на Хрыста. Бог вам дапаможа, каб былі адно, каб вашы адносіны былі з большай любоўю, і каб ваша таксама жыццё было больш скіраванае і адданае Богу. Амэн. Разам з Хрыстом, які заклікае нас да ўзаемнай любові, узнясём нашы супольныя малітвы да Айца. Молімся за святы Касцёл, каб з Божай дапамогай ён перамог існуючыя ў ім падзелы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб еднасці ўсіх хрысціян, каб вызнаўцы Хрыста стваралі адзінства і былі для свету прыкладам любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб пакліканых да святарства і манаскага жыцця, каб яны былі радаснымі сведкамі Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за церпячых, каб яны спазналі суцяшэнне і падтрымку Духа Святога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за супрацоўнікаў службы аховы здароўя, каб Пан Бог падтрымліваў іх у штодзённай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб жыцці вечным і дараванні грахоў для Мальвіны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб урачыстасць паслання Духа Святога ажывіла ў нас яго дары, атрыманыя падчас сакраменту хросту і канфірмацыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, які напаўняеш сэрцы Тваіх верных святлом Духа Святога, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб у сэрцах усіх людзей палымеў агонь Тваёй любові і аднаўляў аблічча зямлі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сэрца, паглядзі, ты Прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, з ласкі Тваёй асвяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе, як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы самі сталі для Цябе вечным даром, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть свою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыстя хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, біскупам Юрыем, біскупам Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе Абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжнім знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Калі прыйдзе Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Алілуя. Цела і Кроў Хрыста. Цела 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 Хрыста. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану.